22 лютага, 20 гадоў таму, сабраліся неўрадавыя арганізацыі, неўрадавыя ініцыятывы Беларусі і стварылі асамблею неўрадавых дэмакратычных арганізацый Беларусі. Найбуйнейшую сеткавую арганізацыю, якая аб'ядноўвае на сённяшні дзень больш за 300 неўрадавых арганізацыяў і ініцыятываў. Асамблея НДА Беларусі – гэта унікальная з'ява ў працы неўрадавых арганізацый, грамадскіх ініцыятываў не толькі Беларусі, але і ўсёй Еўропы. Таму што мала дзе існуюць такія аб'яднанні, якія бароняць правы неўрадавых арганізацыяў, бароняць правы грамадзянаў на аб'яднанне. Лёс і гісторыя асамблеі была даволі славутай. За гэтых 20 гадоў асамблея правіла некалькі гучных нацыянальных кампаній, якія аб'ядналі тысячы і тысячы грамадскіх актывістаў Беларусі. І тыя пытанні, якія падымала асамблея, былі вельмі важныя для здароўя, для развіцця грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Я нагадаю некалькі такіх кампаній. Гэта вельмі гучная і знакавая кампанія «За свабоду», якая праводзілася ў 2005-2006 годах. Гэта кампанія «Стоп-193.1», прысвечаная вось гэтаму крымінальнаму артыкулу ў крымінальным кодэксе за дзейнасць ад імя незарэгістраваных арганізацыяў. Гэта кампанія «Наша салідарнасць», якая таксама была арганізавана ў падтрымку неўрадавых арганізацыяў, якія безлітасна зачынялі беларускія ўлады. Сама асамблея таксама з'яўляецца незарэгістраванай, і гэта з'яўляецца выдатным паказчыкам, што адбываецца са свабодай аб'яднання ў асацыяцыю Беларусі на сённяшні дзень. Беларускія ўлады баяцца незалежных дэмакратычных ініцыятываў і заганяюць іх пад поле, не рэгіструюць, таму значная частка сяброў асамблеі на сённяшні дзень працуе незарэгістраванымі. На жаль, беларуская дзяржава не бароніць правы беларускіх грамадзянаў у іхнім праве на асацыяцыю, на аб'яднанне. На сённяшні дзень зарэгістраваных арганізацый на душу насельніцтва Беларусі ў 10 разоў меней, чым у той самай Польшы ці ва Украіне. Праца асамблеі працягваецца, і будзем спадзявацца, што вось агульнае намаганне неўрадавых арганізацыяў, куды таксама ўваходзіць і праваабарончы цэнтр «Вясна», ўсё ж такі прывядуць да таго, што асамблея НДА Беларусі будзе зарэгістравана і будзе годна далей бараніць правы грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Яшчэ раз віншую всіх сяброў, арганізацыяў, сябраў Асамблеі неўрадавых дэмакратычных арганізацый у Беларусі, таксама выканаўчае бюро, якія багата сілаў, энергіі, клопату аддаюць грамадзянскай супольнасці Беларусі, аддаюць всім нам, беларусам. Дзякуй вялікі, сябры, мы пераможам!